Пра гэтага чалавека і цяпер яшчэ ходзяць легенды, да іх і не магло не быць. Міхайла Грамыка. Сваёй паставай, акладзістай барадою, упэўненасцю ў сваіх сілах, інтэлігентнасцю заўсёды прыцягваў увагу нават незнаёмых людзей. Акрамя таго, у ім арганічна спалучыўся лірык і фізік, ці хутчэй геолаг і паэт. Але пачнём спачатку. Нарадзіўся Міхаіл Александрович 31 кастрычніка 1885 года ў вёсцы Чорная Рэчыцкага павета Мінскай губерніі. Цяпер гэта наш Рэчыцкі раён. Бацька Міхаіла Александровича, дробны чыноўнік, быў родам з ваколіцы вёскі Грамыкі, а маці, карэнная гамельчанка, паходзіла з сям'і гарадскога служачага Іллі Гаўрылавіча Акушкі. Пэўны дастатак у сям'і дазволіў Міхаілу вучыцца ў гімназіі. Пазней, у 1905 годзе, Міхаіл Александрович паступіў у Маскоўскі універсітэт па спецыяльнасці геалогія. Масква ў гэты перыяд знаходзілася ў віхуры рэвалюцыйных падзей. У яго акунуўся і студэнт з Беларусі, выступаў на мітынгах, удзельнічаў у маніфестацыях. Рэпутацыя актыўнага сацыял-дэмакрата перашкодзіла атрымаць працу на радзіме, і пасля заканчэння універсітэта Міхаіл Александрович пераехаў у Адэсу, дзе працаваў настаўнікам. У пачатку 20-х Міхаіл Грамыка вяртаецца ў Беларусь, выкладае геалогію і мінералогію ў Беларускам дзяржаўным універсітэце. Акрамя таго, Міхаіл Александрович актыўна займаецца навуковымі пошукамі, працуе ў Інстытуце беларускай культуры, які ў 1929 годзе быў ператвораны ў Акадэмію навук Беларусі. Акрамя таго, прымае ўдзел у распрацоўцы беларускай навуковай тэрміналогіі ў галіне геаграфіі, геалогіі і хіміі. Піша шэраг падручнікаў па пачатковай геаграфіі, крышталаграфіі, мінералогіі. Міхайла Грамыка як геолаг аглядаў выхады палеазоя каля Раванічаў, гэта на ўсход ад Мінску. Шукаў граніт для маўзалея Леніна, даследаваў Рэчыцкі раён. У 1930 годзе Міхаіл Грамыка быў беспадстаўна арыштаваны і сасланы на 5 гадоў у Іванова-Вознесенск, гэта ў Расіі. Потым доўгі час ён пражываў у Іжэўску і ўрэшце большую частку жыцця правёў за межамі Беларусі. Але хацелось бы звярнуць увагу яшчэ на адну грань таленту Міхаіла Грамыкі, яго літаратурную дзейнасць. Найбольшую вядомасць Міхаіл Александрович набыў як драматург. Ён напісаў вельмі шмат п'ес. Асабліва папулярнай была яго п'еса «Скарынін сын з Полацка». На жаль, да нас яна не дайшла, і сам ён пазней не змог яе аднавіць па памяці. Як ён сам згадвае ў сваёй аўтабіяграфіі, спрабаваць сабе ў літаратуры ён пачаў яшчэ студэнтам, пісаў вершы, невялікія навелы. Нечым у сваіх першых вершах ён нагадвае Якуба Коласа, творчая манера якога значна паўплывала на змест і форму многіх ягоных вершаў. Але натхняць паэта будзе родная зямля. Вандруючы па свеце, Міхайла Грамыка ніколі яе не забываў і прысвяціў ёй такія радкі. «Мой родны край мяне гукнуў да працы, як шмат каго з раскіданых сыноў. Каб з крыўдаю старой да цемраю змагацца, каб край ажыў, расквеціўся ізноў». Наогул, колькі вершаў ён прысвяціў роднай Беларусі, яе мясцінам, яе прыродзе, яе людзям. Апошнія гады жыцця Міхаіл Александрович Грамыка пражываў у горадзе Хімкі Маскоўскай вобласці, дзе і памёр 30 чэрвеня 1969 года. Рэчышчане помняць свайго вялікага земляка. У 2017 годзе ў вёсцы Чорная быў адкрыты помнік у гонар Міхайлы Грамыкі, нашага знакамітага геолага і паэта.